Гэта па-мужчынску. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. У эфіры перадача «Гэта па-мужчынску», ля мікрафона Алесь Палуйка. І сёння мы шчыра вітаем нашага шаноўнага госця, верніка грэка-каталіцкай парафіі праведнага Язэпа Мікалая Васькова. Слава Ісусу Христу! Слава навекі! Мікола, як твой настрой? Добры! Вельмі класна. Я спадзяюся, размова у нас сёння таксама атрымаецца добрая. Распавядзі, калі ласка, адкуль ты, колькі табе гадоў, каб нашы слухачы разумелі, як бы, наколькі гэта будзе цікава сёння. Так, мне 37 год, я з Менску, нарадзіўся ў Менску, ўсё жыццё пражыў у Менску. Я з'яўляюся вернікам грэка-каталіцкай царквы праведнага Язэпа, працую маркетолагам, так, мабыць, усё для пачатку. Як даўно ты практыкуючы каталік? Слухай, вельмі класнае пытанне. Я спадзяюся, што я практыкуючы каталік ужо 2 гады, амаль што 2 гады. Я дзесьці толькі 2 гады назад таму адкрыў для сябе Бога і прыйшоў да каталіцкай царквы. А як гэта ўвогуле адбылося? Ну, то бок, вось, ты жыў усё жыццё на працягу больш чым за 30 гадоў, ты жыў неяк спакойненька, і тут так раптам раз, і прыйшло гэтае навяртанне. Так, я нарадзіўся ў праваслаўнай сям'і, але маі бацькі не практыкуючыя праваслаўныя, як і ўсе, мабыць, у нашай краіне, там свянцілі булку на Пасху, час ад часу я ныраў на вадахрышча, і на гэтым усё маё хрысціянства, яно скончвалася. Аднак былі даволі такі доўгія пошукі Бога, я спрабаваў яго знайсці і рабіў шмат чаго для гэтага. Былі пэўныя цяжкасці, і я нават пэўны час шукаў Бога ў іншых напрамках, у неправільных накірунках, дзесьці цікавіўся нейкімі ўсходнімі практыкамі, цікавіўся ісламам і так далей, але дзякуй Богу, што ён накіраваў мяне на верны шлях і прывёў непасрэдна да каталіцкай царквы. А чаму менавіта хрысціянства? То бок, як ты зразумеў, што хрысціянства гэта тое, што табе трэба, і ты не працягнуў практыкаваць штосьці іншае? Таму што я там не знайшоў Бога, я не сустрэў там жывога Бога, з якім можна усталяваць кантакт. А менавіта тут я знайшоў жывога Бога, і я спрабую усталяваць гэты кантакт, я спрабую пазнаць гэтага Бога, і Бог дзейнічаў у маім жыцці, і зараз я это вельмі шчыра адчуваю. У якасці прыклада, я быў у Батумі, я тады яшчэ курыў, вельмі шмат курыў, я гадоў 10 змагаўся з курэннем, і гэта было вельмі такая цяжкая у мяне была залежнасць. І я пераспрабаваў, мабыць, усе магчымыя сродкі, каб кінуць, і ў мяне нічога не атрымоўвалася, ніяк. І ў Батуме, ў касцёле я, мабыць, тады упершыню ў жыцці шчыра памаліўся. Я памаліўся, я стаяў перад алтаром, і я казаў: «Пане Божа, я не магу сам кінуць. Всё, я не здольны, я толькі тваю эмоцыю гэта магу зарабіць. Всё, у меня скончыліся ўсе сілы змагацца». І гэта была моя першая шчырая малітва ў жыцці. І калі я выйшаў з касцёла, я атрымаў ісцеленне. Я адразу зразумеў, як мне кінуць паліць. Не, гэта не адбылося так, што я адразу выйшаў і ўсё, стаў курільшчыкам. Не, гэта адбылося дзесьці праз месяц, я ўжо канчаткова кінуў курыць, але ў мяне было вельмі высокая матывацыя і веданне, як гэта зрабіць. Я аддаў гэтае Богу, і Бог мяне накіраваў, і ўжо, дзякуй Богу, больш за 2 гады я не куру, і тады гэта было такое вельмі важнае для мяне. Нешта такое было вельмі важнае, што накіравала мяне да Бога. І, мабыць, у гэты час я зрабіў такі першы вялікі крок да навяртання. А якім чынам? Што гэта быў за крок? Пра шчырую малітву. Гэта была першая шчырая малітва, якая падзейнічала ў маім жыцці. І я тады зразумеў, што Бог ёсць, і Бог пра мяне не забыў, і што я важны для Бога.
І куды ты далей накіраваўся? То бок ты пайшоў, ты вярнуўся ў Беларусь і пачаў шукаць нейкага хрысціянскага атачэння, як гэта Так, у адбылася? меня была вельмі добрая знаёмая, яна была практыкуючая каталічка, і яна адказвала на мае пытанні аб хрысціянстве, аб каталіцтве, аб царкве. Бо тады ў мяне ў галаве такая каша была, што ну, нават цяжка там расказаць пра гэта. Гэта было і нейкія веры ў тэорыю палеокантакта, і што там Бог адзіны, проста ўсе яго па-рознаму успрымаюць. І там розныя паганскія там прымесі былі, ўсё што заўгодна. Але яна вельмі шчыра, вельмі цярпяліва перажывала ўсе гэтыя мае разважанні, ўсе гэтыя мае пытанні і праводзіла такую мяккую катэхізацыю для мяне. Потым я пачаў цікавіцца, так, ці можна з табой на імшу схадзіць, пакажы мне, як тут, што трэба расказаць, навучы мяне маліцца, раскажы, што адбываецца падчас імшы. І мы пачалі хадзіць на імшу спачатку час ад часу, потым я ўжо пачаў хадзіць кожную нядзелю на імшу, і калі я хадзіў на імшу, мабыць, уже 10 месяца 3 кожную нядзелю, я зразумеў, што хачу падрыхтавацца і далучыцца да каталіцкай царквы. Ну і тады я ўжо падышоў да ксяндза, паразмаўляў з ім, сказаў, што вось такія справы, хачу далучыцца да каталіцкай царквы. Ну і ўжо святар мяне направіў на катэхізацыю для дарослых, прайшоў я ўвесь гэты курс катэхізацыі, аднак далучыўся ўжо да каталіцкай царквы непасрэдна з нашым уладыкай, архімандрытам айцом Сергеем Гаікам. І то, як гэта адбылося, гэта таксама, мабыць, быў Божы провід, таму што вельмі шмат было цікавых момантаў, якія да гэтага прывялі мяне да яго. Але я дзякую Богу, што менавіта так Господ мяне прывёў да айца Сергея. Слухай, вельмі такі захапляльны аповед мы зараз чуем з вами, шаноўныя радыёслухачы і гледачы. Добра, вось Бог пачаў дзейнічаць у тваім жыцці. А як пачалі, ну, як пачалі змяняцца нейкія твае звычкі, неяк твой лад жыцця, які ўплыў вера мае менавіта на тваё жыццё? То бок, што было да і што стала? Што было да? Ну да, я быў як самы звычайны такі чалавек, да, там, ну не такі-то я ўжо і плохі чалавек, да, там, ну я ж не забіў нікога, да, там. Аднак жыў я ўсё жыццё неправільна, і толькі ўжо пачаў хадзіць у касцёл, спрабуючы нейкае хрысціянскае жыццё, практыкаваць хрысціянства, я зразумеў, колькі недарэчнасцяў у мяне ёсць, колькі ёсць для мяне шляхоў для ўзрастання як чалавека, ўзрастання як мужчыны. Напрыклад, вельмі якасна это адлюстравалася на маёй працы. Калі раней для мяне было нармалёва, напрыклад, там працаваць з цэнтрамі йогі, там, з казино працаваць там з нейкімі там таролагамі, эзотэрыкамі і так далей, зараз для мяне гэта непрымальна, там працаваць. Для мяне зараз непрымальна рабіць нейкія рэкламныя кампаніі, дзе ёсць падман чалавека, ці скрыты падман, ці адкрыты падман. Для мяне гэта зараз непрымальна. З аднаго боку, за гэтага я, мабыць, згубіў шмат праектаў і, мабыць, шмат грошай зрубіў. Але з другога боку, я застаўся верным сабе, верным сваім поглядам, і мне здаецца, што я знайшоў для сябе значна больш. Цудоўна. Слухай, ці сустракаў ты нейкі, ну вось, можа быць, такая гісторыя здаралася, што быў такі адкрыты супраціў, ну, то бок ты транслюеш, што ты каталік, хрысціянін, менавіта на сваёй працы, і гэта выклікае нейкі негатыў з боку іншых людзей, што, ну, там, напрыклад, там, тебе прамылі галаву, ці ты нейкі не такі, да што ты тут распавядаеш, там, працуй, вось рабі, як табе сказалі, і ўсё. На працы хутчэй не, але падчас сумоўяў, так, наконт новых праектаў. Быў адзін праект, звязаны з адукацыяй, і ў гэтым праекце мне сказалі такую вельмі цікавую рэч, што трэба прадаваць і прасоўваць усё тое, за што людзі гатовы плаціць грошы. А астатняе гэта ўжо не наша зона адказнасці.
Але гэты праект я бачыў тым, што там ёсць падман. Я аб гэтым сказаў адкрыта. І чалавек сказаў: ну я не разумею цябе, там нейкія ў цябе там не такія погляды, як павінны быць у нармальнага чалавека, які хоча зарабляць грошы, у гэтым жыцці нечага дабіцца, і ты з такімі думкамі ў галаве, з такімі абмежаваннямі ты будзеш ніхто і будзеш знаходзіцца там, дзе ты знаходзішся. Ну, я сказал, ну, добра. А як агулам змянілася стаўленне твайго атачэння да цябе вось пасля таго, як ты навярнуўся? Ну, тваіх бацькоў, можа, тваіх сяброў, вось таксама, ну, пра супрацоўнікаў мы ўжо штосьці ведаем, вось тваіх менавіта блізкіх людзей. Бацькі, яны так даволі спакойна аднесліся да гэтага. Канешне, у меня там былі там некаторыя хваляванні, а вось што скажуць бацькі, а вось мы там усе праваслаўныя, а як ты там далучыўся да каталіцтва, але добра, у меня там у бацькоў, дзякуй Богу, на гэта няма ніякіх супярэчнасцяў. Аднак крыху маці перажывала, калі я паступіў у каледж тэалагічны, ці не накіраваўся я да святарства. Бо маці, канешне, яна марыць аб унуках, і я так гэта крыху занепакоіла. У нашым жа абрадзе ўсё дазволена. Да, і... Ну, я не ўсё дазволена, я ўзнаецца, што святарам дазволена. Дазволена жаніцца, да, і мець дзяцей. І я сказаў тады маці: слухай, ну, я далучыўся да візантыйскага абрада, і таму нават калі я захачу стаць святаром і адчую гэта пакліканне, то я магу ажаніцца і мець дзяцей. Ну, тады мать так крыху супакоілася, вось, ну, і ўжо так стала больш спакойна. Пакуль яны так асцярожна такія пытанні задаюць мне, ну, думаю, што калі яны будуць гатовы, то я іх распавядаю больш пра каталіцкую царкву, пра хрысціянства, і я думаю, што, мабыць, яны будуць гатовы далучыцца. Ці стаць практыкуючымі праваслаўнымі, што таксама будзе цудоўна. А неяк вось твой досвед веры ўплывае на іх зараз? Ну, то бок яны неяк па-новаму для сябе пераасэнсавалі веру, пераасэнсавалі хрысціянства, можа быць, яны сталі больш наведаваць царкву, неяк больш духова развівацца? Пакуль што не, аднак я спрабую распавядаць о хрысціянстве, распавядаць о некаторых там недапушчальных рэчаў, ну, напрыклад, такія рэчы, як бытавая магія, назовем так, калі там папляваць праз плячо, там пагрукаць па дрэве, ну, і гэтак далей. Стараюся ім распавядаць о том, што гэтыя рэчы недапушчальны, таму што яны маюць негатыўны ўплыў на хрысціяніна і на чалавека. Ну, яны з асцярожнасцю дзесьці прыслухваюцца, ну, будзем глядзець. Ты закрануў якраз тэму вось з тэалагічным каледжам. Ці складана маладому верніку вучыцца ў гэтым каледжы? Мне не складана, таму што я люблю вучыцца, і я амаль што ўсё жыццё вучусь. Гэта там ці нейкія там курсы, ці нейкія трэнінгі, і зараз тэалагічны каледж. У плане атрымоўвання ведаў і няма ніякіх цяжкасцяў. Час ад часу бывае, канешне, цяжка спланаваць час свой, таму што гэта другая, чацвёртая субота, і бывае там некаторыя спакусы, там сёння не пайсці ў каледж, там ці запланаваць там нейкі адпачынак. Але ўжо 1,5 гады, дзякуй Богу, я стараюся не прапускаць каледж, і толькі там 2 разы, мабыць, у мяне там не атрымалася, калі ў пілігрымку мы ездзілі. А так, гэты час ужо запланаваны ў мяне, ў календары зафіксаваны. Тайм-менеджмент на месцы. Спрабую, да. Што самае цікавае ў гэтай вучобе для цябе? Усё. Ну, я як малады вернік, для мяне цікава абсалютна ўсё, абсалютна ўсе прадметы для мяне цікавы, таму што зараз я як тая губка, да, я ўпітваю ўсю гэтую інфармацыю. З аднаго боку я так гляджу на людзей, якія з самага дзяцінства ў касцёле, і мне так здаецца, вау, так класна, яны там столькі ўсяго ведаюць, яны столькі ўсяго могуць распавесці, там пра свой вопыт, столькі пілігрымак схадзіць. А для мяне ўсё новае абсалютна. Летам была моя першая пілігрымка ў Буцлаў, было маё там у тым годзе моё першае раство, мой першы вялікдзень, ну, як хрысціяніна, як каталіка, і гэта ж было ўжо абсалютна асэнсавана, гэта было ўжо па-іншаму, і гэта ну, неверагодна, як Бог дзейнічае і як ён адкрываецца праз усе гэтыя святы, праз пазнанне яго. Ну, я бачу, што ты такі даволі актыўны хрысціянін зараз. У якіх праектах ты зараз яшчэ ўдзельнічаеш?
у адукацыйных, ці ты сам ўжо выкладаеш? Ну, акрамя сваёй сям'і, канешне. Пакуль што так не выкладаю, но, напрыклад, там у каледжы, там дзе-нибудь на катехізацыі, ну, і яшчэ я слишком малады, да? Што я зараз прымаю ўдзел таксама у альфа-курсе. Я служыцель на хрысціянскім эвангелізацыйным альфа-курсе. Ён зараз у Менску праходзіць у касцёле на Залатой Горцы, у касцёле Святога Роха. А што складае з сябе вось гэты курс? Пра што ён? Гэта курс для тых людзей, якія хочуць адкрыць для сябе хрысціянства, спазнаць Бога, альбо для тых людзей, якія ўжо з'яўляюцца хрысціянінамі, але хочуць не вярнуцца да Бога. Да, мабыць, для людзей, у которых там ёсць некаторыя цяжкасці ў веры. Ну, увогуле, як мы называем, што курс для ўсіх. На гэтым курсе разглядаюцца асноўныя пытанні хрысціянскай веры, о том, што такое хрысціянства, што такое царква, хто такі Езус Хрыстус, чаму ён памёр за нас. Ці варта дзяліцца з людзьмі сваёй верай, ну і шмат іншых пытанняў. І праходзячы гэты курс, мы бачым вельмі добрыя вынікі гэтага курса. Людзі навяртаюцца да царквы, людзі прыходзяць у царкву, і я бачу, што гэтае служэнне яно вельмі важна і вельмі карысна. З аднаго боку, калі я яшчэ не прыйшоў да Бога, мне казалася, чаму мне ніхто не распавёў. Людзі, распавядзіце мне пра Бога. Калі б мне распавялі аб гэтым, калі мне было 20 гадоў ці 25 гадоў, маё жыццё магло быць іншым. І зараз мне хочацца таксама распавядаць людзям пра Хрыста, распавядаць пра хрысціянства, таму што гэта мяняе жизнь людзей. А якім чынам зараз ты служыш на гэтым альфа-курсе? Што ты там робіш? Адно з маіх служэнняў я чытаю лекцыю, і чытаю для сябе вельмі важную лекцыю, ці варта дзяліцца з людзьмі сваёй верай і як гэта рабіць. Таму што зараз мне вельмі хочацца гэтым дзяліцца. І як я ўжо казаў крыху раней, я вельмі шкадую, што не знайшлося ў маім жыцці чалавека, які б смог бы са мной падзяліцца, калі мне было 20 гадоў ці 25 гадоў. І таму я, калі так можна сказаць, лічу сваёй місіяй распавясці як мага большай колькасці людзей пра Хрыста. Мужчына-каталік, які ён павінны быць, на твой погляд? Ці як ты сябе ўяўляеш мужчыну-каталіка? Цяжкае пытанне, але хутчэй за ўсё гэта той мужчына, які можа стаць у праўдзе перад самім сабой і стаць у праўдзе перад Господам. Таму што пакуль ты не станеш у праўдзе перад сабой перад Господам, цяжка будзе лічыцца мужчынам-каталіком. Мне так здаецца. Чаму сучасным мужчынам, маладым, да і старым, увогуле патрэбны Хрыстос, патрэбна вера, на твой погляд? Таму што Хрыстос, ён дае для мужчын вельмі моцную падтрымку. Падтрымку як стрыжань. Да? Ось як у мужчыны павінен быць стрыжань. І Хрыстос, ён становіцца гэтым стрыжнем. Таму што Хрыстос, ён фармуе маральныя якасці, ён фармуе мужчынскія якасці. Мы, гледзячы на жыццё Хрыста, на жыццё царквы, мы можам гэта пераносіць на нашае жыццё. І тады мы можам быць годнымі мужчынамі, паступаць па-мужчынску, паступаць па праўдзе, паступаць по свайму сумленню. І для сучаснага мужчыны гэта вельмі важна. Штосьці, мабыць, адбывалася ў тваім жыцці вось на працягу гэтых 2, атрымліваецца, год. Штосьці самае надзвычайнае, што паўплывала вельмі на цябе. Ну, вось акрамя таго, што ты пазбавіўся нейкіх звычак, магчыма, Бог табе даў нейкую сітуацыю, якую ты змог вырашыць, ці, магчыма, камусьці дапамагчы. І ты бачыш у гэтым менавіта Божы провід, а не нейкі шэраг нейкіх такіх. Ну, што так, склаліся абставіны, гэта вось такое звычайнае, альбо, наадварот, незвычайнае, але гэта такое выпадковае нешта, і ўсё. А вось менавіта, што ты бачыш у гэтым Божу руку. Слухай, мне здаецца, я зараз бачу ва ўсім сваім жыцці, я бачу нейкую Божую руку. Таму пра нейкія надзвычайныя рэчы казаць, мабыць, не варта, да? І гэта справа ў тым, што я бачу зараз Бога ва ўсім, што мяне атачае, і ва ўсіх сваіх дзеяннях я бачу Бога. І спрабую яго шукаць.
у гэтым. Нават калі адбываецца нешта не самае добрае, то я спрабую зразумець, а навошта гэта са мной адбылося. Праз гэтую сітуацыю, як я магу ўзрасці ў сваёй веры, змяніць сваё жыццё, каб стаць каб стаць бліжэй да Бога. Чаго не стае сучасным мужчынам, каб прыйсці да веры і хадзіць у касцёл, увайсці ў гэтую супольнасць? Страх. Мне здаецца, што гэта страх, і ёсць у мужчын адчуванне, што калі яны прыйдуць да касцёла, калі яны прыйдуць да царквы, то іх жыццё адразу стане падобнае на манаскае жыццё. Што яны будуць толькі ўвесь час маліцца, пасціцца, нельга будзе там хадзіць там ні на якія там канцэрты, нельга будзе ездзіць там на матацыклах, на роварах, нельга будзе там стасавацца з дзяўчынамі, і ўсё, трэба быць затворнікамі. І я скажу, што ў мяне раней таксама было такое самае ўяўленне. І, мабыць, чаго не хапае? Не хапае нейкага мужскога асяроддзя, дзе мужчыны-хрысціяне, не толькі католікі, так, але там і праваслаўныя мужчыны, да, і каталікі, і там баптысты маглі збірацца і паказваць сваім жыццём, як можна годна жыць па-хрысціянску і можна жыць у гэтым свеце, што мы таксама можам там ездзіць на рыбалку, мы можам ганяць на роварах, мы можам ездзіць на матацыклах, мы можам хадзіць у кавярні і можам весці самае абсалютна звычайнае жыццё. Але ў гэтым жыцці мы вядзем гэтае жыццё згодна з Господам, стаім у праўдзе перад сабой, і мы маем нейкі моцны маральны стрыжань. Ну, вось так. Якія парады ты мог бы даць мужчынам, каб знайсці сваё месца ў царкве? Тым, хто менавіта яшчэ яго не знайшоў. Ці знаходзіцца на гэтым шляху, каб умацавацца, магчыма? Стаць у праўдзе перад сабой, перад Господам. Ну, гэта мой персанальны опыт. Мабыць, ну, хтосьці зможа даць іншую параду, але менавіта ў той час, калі я стаў у праўдзе перад сабой і стаў у праўдзе перад Господам, тады ў мяне атрымалася зрабіць шлях да царквы і шлях да таго, каб змяніць сваё жыццё. Канешне, не заўсёды гэта атрымоўваецца. Ёсць некаторыя рэчы, дзе я яшчэ не стаў у праўдзе, бо гэта вельмі цяжка. Так, трэба вызнаць свае недарэчнасці, свае залежнасці, свае цяжкасці. Але паступова з цягам часу гэта ўдаецца зрабіць. І як толькі гэта ўдаецца зрабіць, жыццё адразу мяняецца, становіцца значна больш якасным і значна больш паўнавартасным. Вось, а якія штодзённыя практыкі духоўныя ты робіш, каб ісці вось гэтым шляхам Хрыста? Ну, па-першае, гэта ранішняя малітва і чытанне Бібліі. Я чытаю Біблію по плане. Ну, ёсць там розныя планы, і зараз я чытаю по плану Біблія за год. То бок кожную раніцу у мяне атрымоўваецца малітва і чытанне ўрыўка з Бібліі. Па-за гэтым я зараз удзельнічаю у хрысціянскім праекце «Экзодус». У нас там ёсць яшчэ шмат практык. Гэта 90 дзён, мы рыхтуемся да Велікдня, і ў нас ёсць некаторыя аскезы. Напрыклад, гэта ранішняе практыкаванне фізічнае, гэта халодны душ. Мы адмаўляемся на гэты перыяд ад прагляда фільмаў, тэлесерыялаў, ад наведвання сацыяльных сетак. Мы спрабуем пасціцца, мы 2 разы на тыдзень пасцімся ў сераду і ў пятніцу. І гэта такі вельмі класны праект, дзе нас зараз каля 100 мужчын, якія падтрымліваюць адзін аднаго, якія дапамагаюць адзін аднаму. Мы робім гэтыя аскезы, але гэтыя аскезы мы робім для таго, каб знайсці час для Бога. І гэта вельмі класна, вельмі цудоўны праект. А якім чынам ты туды трапіў? Я ўбачыў пост у інстаграме. Гэта Віталь праводзіць, гэта каталіцкі вернік, і ён зараз арганізоўвае увесь гэты экзодус. Таксама там дапамагаюць святары, і мы разам з мужчынамі праходзім гэты шлях зараз падрыхтоўкі да Велікдня. Цудоўна, калі чую, што вось гэтыя сродкі масавай інфармацыі працуюць на карысць вернікаў, на карысць навяртання.
А чаго, на твою думку, магчыма, не стае сучаснай каталіцкай царкве для таго, каб больш мужчынаў прыходзілі туды? Слухай, мне здаецца, зараз усяго стае. Справа толькі ў тым, што трэба усе гэтыя моманты крыху больш прасоўваць. Мабыць, хочацца больш маркетинга ў этом, да? Но гэта, мабыць, уже некае такое прафесійнае, таму што магчымасцяў шмат. І яшчэ 2 гады таму назад мне казалася, што касцёл нічога не робіць ні для таго, каб людзі навярталіся, ні для таго, каб людзі прыходзілі. І мне казалася, што гэта толькі я так па сваёй ініцыятыве вось так і прыйшоў да Господа. Але справа ў тым, што проста ў мяне не было нейкіх спроб знайсці гэтую інфармацыю. А калі пашукаць, нават пашукаць тыя ж самыя праграмы рэкалекцыяў, там розныя рухі, там касцёльныя, розныя фестывалі, шмат чаго. І трэба толькі да гэтага далучыцца і зрабіць крок. Ну, то есть каталіцкая царква і Господ дае ўсе магчымасці. Аднак мы ж надзелены свабодай волі, і мы самі прымаем рашэнне, ці зробім мы гэты крок, ці не зробім. І я гэты крок у свой час зарабіў і бачу, што нават праз альфа-курс хачу распавядаць пра царкву, каб і другія людзі убачылі магчымасць зрабіць гэты крок. Слухайце, у нас зараз такая размова з такім запалам, з такім імпэтам. Вельмі прыемна, што гэтымі хвалямі напаўняецца наша студыя Радыё Марыя. Ну і перейдзем ужо да фінальнага пытання нашай размовы. Калі б ты апынуўся перад папай рымскім, што б ты ў яго спытаў? Я бы папрасіў падзяліцца я бы прасіў яго падзяліцца тым, як ён становіцца ў праўдзе перад Господам. Бо з аднаго боку я шмат пра гэта казаў, да, што стаць у праўдзе. Аднак не заўсёды і не ва ўсім я гэта магу зарабіць. І мне было б цікава паслухаць яго досвед, як яму гэта ўдаецца. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, Мікола, дзякуй, што даглядзелі гэты выпуск да канца. А я нагадваю, што нам патрэбна ваша дапамога і ахвяраваннямі, і распаўсюдам, таму, калі ласка, пакіньце пад гэтым відэо свой каментар, цісніце падабайкі, распавядайце усім. І такім чынам мы пашырым Слова Божае у нашай любой Беларусі, ну, я думаю, за яе межамі таксама. Слава Ісусу Христу, Мікола. Слава навекі. З Богом. З Богом. Гэта па-мужчынску.